Цэнтр Уладавы – тэрыторыя паміж касцёлам святога Людовіка, комплексам сінагог і праваслаўнаю царквою нараджэння Найсвяцейшай Маці Божай. Штогод у верасні сюды з'язджаюцца госці фестывалю трох культураў, што спрадвеку тут мірна суіснавалі – каталіцкай, юдэйскай і праваслаўнай. Прадукцыю ўласнай вытворчасці на фестывалі трох культур ва Уладаве прэзентуюць манастыры і рэлігійныя установы з многіх краінаў свету. Не першы год гандлюе тут і Менскі праваслаўны свята-елізаветинскі манастыр. Вось яго непазначаны намёт. І ўсё б нічога, але ёсць нюанс. Кіраўніцтва і манахіні манастыра адкрыта падтрымліваюць расійскую агрэсію супраць Украіны, збіраюць грошы і гуманітарную дапамогу для акупантаў. А яшчэ, як самі пра тое кажуць, вядуць духоўную барацьбу з нячыстым захадам. За святую Русь, так сказаць. Відаць, рэлігія не забараняе пры гэтым зарабляць грошы ў краінах НАТО. Завіталі да іх у госці. У сястры Ірэны, гэтак яна сябе тут называе, выбар багаты. Сярод іншага бачым шампуні, мыла ручной працы, бальзамы, шмат відаў гарбаты на травах, сіропаў, настоек, крэмаў, мазяў, сувенірную прадукцыю з расійскім каларытам. Якую установу вы рэпрэзентуеце? Манастыр Святой Елизаветы. А дзе ён? У Менску. Гэта свята-елізаветинскі манастыр? Так. А вы з Менску прыехалі? Не, я з Польшчы. Цікава, але ж вы, напэўна, ведаеце пазіцыю манастыра протаірэя Андрэя Лемяшонка, што яны падтрымліваюць расійскую агрэсію ва ўкраіне. І гэта не перашкаджае ім зарабляць грошы ў краінах НАТО, у тым ліку ў Польшчы, якая ёсць саюзнікам Украіны. Што вы можаце сказаць на гэта? Ці вас гэта неяк кранае? Я ўжо сказала вам, што не даю ніякіх каментароў. Як у вас ёсць пытанні, то прашу звяртацца ў манастыр. Ніякіх каментароў не даю. Можа, хаця б пра ўласнае стаўленне раскажаце? Выбачаюся, але вы не ўзялі дазволу і перашкаджаеце. Ведаеце, гэта прыватнае пытанне. Вы не ўпаўнаважаныя такія прыватныя пытанні задаваць. Гэта вельмі непрыгожа. І вы перашкаджаеце. Галоўны арганізатар фестывалю трох культураў – музей сінагагальнага комплексу ва Уладаве. Ці ведаюць арганізатары, хто гандлюе ў намёце без пазнак? На ваш знакаміты фестываль прыязджаюць госці з Украіны, з Беларусі. Так, вядома, адна з удзельніц кірмашу, сястра, якая прыязджае сюды з Беларусі. На жаль, ёсць такая праблема, што адміністрацыя рэлігійнай установы, якую рэпрэзентуе гэтая сястра, афіцыйна падтрымлівае вайну ва ўкраіне. Яны збіраюць сродкі для расійскай арміі. Праўда? Я не ведала гэтага. Тое, што яны заробяць тут у вас, можа пайсці на падтрыманне вайны. Мы сапраўды гэтага не ведалі, бо гэта вельмі мілая сястра. У сваёй заяўцы яна пазначыла, што хоча зарабіць на ўласныя патрэбы, на патрэбы манастыра. Вяртаемся да сястры Ірэны, нагадаем ёй, што яна з Беларусі, а не з Польшчы. Мы пагаварылі з адміністрацыяй фестывалю, і нам сказалі, што пані з Беларусі, а не з Польшчы. Для чаго пані нам кажа неправду, калі яна сястра манастыра, тым больш? Можете распавесці? Калі ласка. Я ж нічога такога не пытаю, просто хочу, каб вы правду сказалі. Сястра Ірэна больш на кантакт не ідзе. Даць аўдыякаментар пагадзіўся стараста ўладаўскага павету, якога мы сустрэлі тут жа. Добра, што гэтая інфармацыя да нас трапіла. Думаю, пасля пэўнага аналізу з дырэкцыяй музею мы выключым у наступным годзе магчымасць удзелу ў фестывалі гэтага прылаўку. Трэба прызнаць, прадукцыя свята-елізаветинскага манастыра паводле нашых назіранняў карысталася вялікай папулярнасцю на фестывалі ва Уладаве. Ці ведаюць пакупнікі, на што могуць пайсці іхныя грошы? Пайду аддам ім тое, што купіла. Вельмі здзіўленая, што яны ўвогуле тут прысутнічаюць з такой пазіцыяй. Мы не бралі гэтага пад увагу, не думалі пра гэта. Не хачу кранаць тэмы ваеннай палітыкі. Гэта вельмі дрэнна. У такі час гэта вельмі дрэнна. Не першы год і не першы раз набываю. Вы ведаеце, што гэта за манастыр? Таксама рабіла інтэрнэт-замовы ў гэтым манастыры. Вы разумееце, што гэты манастыр з Менску, з Беларусі? Усё ведаю і ўсім раю. А калі б вы ведалі, што грошы, якія вы заплацілі, могуць пайсці на падтрыманне расійскай агрэсіі, вы б купілі наступным разам? Не хачу каментаваць, дзякуй. Манастырская інтэрнэт-крама сапраўды папулярная ў Польшчы.
Дзякуючы расследаванню нашых калегаў з сайта «Вот так», якія падрабязна апісваюць схему працы свята-елізаветинцаў, Белсат атрымаў адмысловы каталог манастырскай прадукцыі для гэтай краіны. Сотні самых розных прадуктаў. Сотні. Што ж да офлайн-гандлю, то ў вандроўках па Еўропе сёстрам дапамагае ўласны аўтапарк манастыра. Ён складаецца ў асноўным з грузапасажырскіх бусаў «Мерседес Спрынтер». Кіроўцаў і працаўніц на заходні кірунак часта наймаюць не са складу братоў ці сясцёр манастыра. Шмат хто з іх абсалютна светскія асобы, выпускнікі Менскага дзяржаўнага лінгвістычнага універсітэту з веданнем як мінімум 2 замежных моваў. Паводле праекту «Хрысціянская візія» Дмітрый Карбалевіч, адзін з кіроўцаў, які вазіў у Еўропу сясцёр Мінадору і Німфадору, быў супрацоўнікам КДБ. Гэта пацвердзілі і кіберпартызаны. Прыбытак за одну паездку, якая доўжыцца ад тыдня да месяца, можа складаць некалькі дзясяткаў тысяч еўраў. Асноўныя партнёры манастыра ў Еўропе – каталіцкія цэрквы і дабрачынныя арганізацыі. Яны даюць начлег і рэкламуюць прадукцыю. У якасці падзякі сумнавядомы пратэерэй манастыра Андрэй Лемяшонак у сваёй установе называе іх еретыкамі. Пра гэта Белсату павёў адзін з былых працаўнікоў манастыра. Ну что, спасибо вам, братья и сестры. Спасибо. Адзін з папулярных кірункаў манастырскага офлайн-гандлю – Ірландыя. Напрыклад, на сайце каталіцкага прыходу святога Олівера Планкета ў Белфасце і цяпер можна знайсці заклік набываць тавары ў онлайн-краме Менскага манастыра. Кажуць, гэта дапамога бедным, хворым і бяздомным асобам. Благодарим жителей Минска и группы «Помощь братьям» и матушку Александру. Дабіраюцца сёстры і за Атлантычны акіян. Сёлета ўвесну пабывалі ў канадскай правінцыі Антарыё. Там са сваёй прадукцыяй наведалі царкву Святой Марыі ў Ліндзі і царкву святога Язэпа ў Баўменвілі. У Нямецчыне дзеяць грамадская арганізацыя «Сябры свята-елізаветинскага манастыра». Сярод яе мэтаў стварыць станоўчы імідж гэтай установы і збіраць ахвяраванні. Акрамя так званых еретычных прыходаў, свята-елізаветинскі манастыр актыўна карыстаецца пракладзенай РПЦ па ўсім свеце лагістыкаю. Ёсць заходнееўрапейскія экзархаты або амерыканскія, аўстралійскі. Гэта наладжаная, моцна разгалінаваная інфраструктура, якой гэтая царква карыстаецца здаўна. Но калі ў гэтую інфраструктуру укладаць шалёныя нафтадолары, як гэта робіць і Пуцін, то мы разумеем, што яна будзе бесперабойна існаваць цягам стагоддзяў. Патэлефанавалі ў прыёмную свята-елізаветинскага манастыра, каб даведацца, як увогуле ў іх дзейнасці можа спалучацца столькі ідэалагічных супярэчнасцяў. Адказ там кароткі. Нет благословения такую информацию предоставлять, разговаривать на такие темы. Паводле хрысціянскай візіі, сёлета свята-елізаветинскі манастыр рассылае па каталіцкіх прыходах заходняй Еўропы лісты. У іх адмаўляе любое дачыненне да падтрымання расійскай агрэсіі ва ўкраіне. Маўляў, займаемся толькі гуманітарнай дапамогай ахвярам вайны. Аднак на ўнутраных сходах манашкі ўсё ж скардзяцца, што розгалас у медыях рэальна звужае ды абмяжоўвае іхныя кантакты і магчымасці. Чытайце расследаванне цалкам на сайце «Вот так» ужо ў гэты аўторак. Уладзіслаў Корсак, Белсат.